Вітаю вас. У эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смолякоў. Не вярнуліся з палёту. На выставе ў Віцебску прадстаўлены унікальныя знаходкі з месца гібелі экіпажа Мікалая Гастэлы. Лясныя сталовыя. Спецыялісты лясгасу абсталявалі падкормачныя пляцоўкі для дзікіх жывёл. Першы старт сезона. Віцебск прымае першынство Рэспублікі Беларусь па скачках на батуце сярод юніёраў. З пачатку года на участку адказнасці полацкага пагранатрада дзяржаўную мяжу нашай краіны перасяклі каля 4,5 тысяч замежных грамадзян. Гэта жыхары 38 еўрапейскіх краін, якія скарысталіся бязвізавым парадкам уезду. Беларускі кірунак працягвае набіраць папулярнасць у турыстаў. Прыгожыя краявіды, высокая якасць прадуктаў, даступнасць медыцынскіх паслуг і, канешне, бяспека і сваіх грамадзян, і гасцей. Часцей за ўсё ў нашу краіну прыязджаюць уладальнікі літоўскіх, латвійскіх і польскіх пашпартоў. Открываюць для сябе сінявокую і жыхары далёкага замежжа. Едем из Швеции, из Стокгольма. В Беларуси были один раз, 3 месяца назад. Первый раз, очень понравилось. Очень легко здесь, приятно путешествовать. Путешествовала 3 месяца назад с бабушкой, 87 лет. Она была в восторге, ей очень понравилось. И остались даже на 2 дня дольше, чем планировали, потому что попутешествовали еще по Беларуси. Это очень красивая страна, конечно. Во-первых, она очень зеленая, она очень широкая. Люди очень доброжелательные. Милиция доброжелательная. Дети в целом чувствуют себя, особенно дочка, она чувствует себя более безопасно, чем там. В первую очередь цена, наверное, отличается, чем у нас. Раза в 2 точно, наверное. Я еду лечить зубы, съездить, посмотреть Минск вообще в целом. Говорят, там красиво очень. На участке ответственности Полоцкого пограничного отряда за 2025 год границу в условиях режима безвизового въезда пересекло более 154 тысяч граждан. Это граждане 38 европейских государств. Все лица, пересекающие границу в условиях безвиза, отмечают популярность данного варианта пересечения границы. Госпогранкомитетом создано специальное мобильное приложение «Граница Беларуси». Амаль 800 замежных турыстаў у год адпачываюць у санаторыі пад Лепелем. Самая большая колькасць з Латвіі. Многія праязджаюць не ўпершыню. Менавіта медыцынскі турызм – адзін з самых запатрабаваных накірункаў для бязвізавых гасцей Беларусі. Не вярнуліся з палёту. Унікальная выстава ў Віцебскім музеі гісторыі прыватнага калекцыянавання вяртае з небыцця імёны герояў. Гэта вынік міжнароднага праекта, які аб'яднаў пошукаўцаў з Беларусі і Расіі. 5 гадоў работы, дзесяткі экспедыцый у лясы і на балоты, кіламетры архіўных радкоў. Па дэталях рухавікоў і фюзеляжаў самалётаў адноўлены лёсы людзей. Жамчужына экспазіцыі, фрагменты самалёта і асабістыя рэчы лётчыкаў экіпажа героя Советского Союза Мікалая Гастэлы. Акрамя артефактаў Вялікай Айчыннай, на выставе таксама прадстаўлены рэліквіі часоў вайны ў Афганістане. У стварэнні экспазіцыі удзельнічалі дзесяткі арганізацый, ад пошукавых атрадаў Новаполацка, Барысава і Шклова да кадэцкіх вучылішчаў і школьных музеяў Віцебшчыны. Кожны перадаў музею сваю частинку памяти. Благодаря местным жителям, краеведам, которые тоже наработали определенный пласт, и благодаря полевой работе, организованной на месте, нам наконец удалось поднять номерные фрагменты. По номерным фрагментам определили, что самолет действительно принадлежал экипажу Николая Францевича Гастелла. Как всегда, мы проводили работу, еще направленную на установление обстоятельств гибели самолета, и нам удалось доказать, практически доказать на основании фактов, факт совершения огненного тарана. Мы искали самолет П-2 под Новополоцком, было очень интересно. Нашли много запчастей самолета, а также останки людей. Мне очень понравилось, это меня очень заинтересовало. Да и вообще видеть свой труд на выставке, это удовольствие доставляет. Экспанаты часоў вайны на выставе суседнічаюць з творчасцю. Побач са знаходкамі пошукаўцаў можна ўбачыць дзіцячыя малюнкі і мадэлі авіятэхнікі. Школьнікі з Беларусі і Расіі малявалі неба такім, якім бачаць яго яны. Мірным, але з памяццю пра мінулае.
У памяти на стагоддзе у Віцебску адкрылася выстава, прысвечаная адной з самых трагічных і гераічных сторонок гісторыі Вялікай Айчыннай вайны – блакадзе Ленінграда. Экспазіцыю арганізавалі па ініцыятыве мясцовага дабрачыннага фонду Алексея Талая. Пра кровапралітную аблогу, якая працягвалася 872 дні і забрала жыцці сотняў тысяч людзей, расказваюць унікальныя артефакты. Узнагароды, дакументы, газеты, лісты і фатаграфіі. Не проста экспанаты, а неацэннае сведчанне тых страшных падзей. Дакрануцца да жывой гісторыі, якая назаўжды застанецца сімвалам мужнасці і адзінства савецкага народа, стала магчыма дзякуючы расійскаму калекцыянеру Алексею Семянцову. Пад яго аўтарствам створаны асобны каталог «Ленинград. Картки». Важно все-таки доносить те вехи, исторические моменты, которые мы пережили, весь тогда советский народ, и блокада Ленинграда, и геноцид белорусского народа. Это все очень страшное, но в то же время героические страницы истории нашего многонационального народа. И наши дети, молодежь должны об этом знать. Они должны об этом помнить, они должны передать это через фибры наших душ подрастающему уже будущему поколению. Нас отделяет много лет после войны, 80 лет, но обстановка в мире такая опасная, и поэтому мы как никогда в эти годы должны встречаться с молодежью, рассказывать. И нынешняя выставка – подтверждение тому, чтобы люди знали, сколько бед, сколько горя, сколько смертей пережили наши люди в этой войне. Выставу «Блокада. Картки. Беларусь памятае» прадставілі ў кожным абласным цэнтры краіны. Віцебск завяршае марафон. Азнаёміцца з экспазіцыяй у мастацкім музеі можна да пачатку лютага. Праект закліканы захаваць гістарычную памяць і перадаць будучым пакаленням веды пра вялікае мінулае савецкага народа. Наколькі важна сёння любіць радзіму і шанаваць мір на зямлі, Алексей Талай падкрэсліў падчас сустрэчы з моладдзю у абласным інстытуце развіцця адукацыі. Ён правёў матывацыйны трэнінг і расказаў пра тое, як пераадольваць цяжкасці. Былы манастыр кармелітаў у Глыбокім прададзены на аўкцыёне за базавую велічыню. Будынак сярэдзіны 18 стагоддзя, у якім па легендзе спыняўся Наполеон падчас паходу на Маскву, рэалізаваны на электронных таргах. Двухпавярховы корпус прыбудаваны да сабора Раства Пресвятой Богородицы і уяўляе сабой яскравы прыклад архітэктуры барока ў Беларусі. У розныя гады ў будынку з чырвонай цэглы ў самым цэнтры Глыбокага размяшчаліся жаночая школа, вучылішча, казармы і нават масла-сыр-завод. Апошняе паўстагоддзя ён пустуе. Гаспадара спрабавалі знайсці неаднойчы. Ранее Комитет госимущества Витебского облсполкома 19 раз безуспешно выставлял здание монастыря на аукцион, но покупателей так и не находилось. Новым собственником стала частная организация из Минска, которая была единственным участником аукциона. Основное условие продажи, конечно же, его восстановление как объекта историко-культурной ценности. В будущем здесь возможно размещение административно-хозяйственного, либо же здания религиозного, культового назначения. Камітэт дзяржмаёмасці Віцебскага аблвыканкама прапануе да продажу яшчэ 5 аб'ектаў са статусам гісторыка-культурнай каштоўнасці ў Сенінскім, Бешанковіцкім, Талачынскім і Ушацкім раёнах. Абавязковая умова – аднаўлення помнікаў архітэктуры. Трансфармацыя ў лічбу. Перайсці з папяровых на электронныя сертыфікаты ЦЭ і ЦТ плануюць у Беларусі. Рэспубліканскі інстытут кантролю ведаў рыхтуецца да паэтапнага пераходу. Электронныя сертыфікаты стануць афіцыйнымі лічбавымі дакументамі, якія пацвярджаюць вынікі цэнтралізаванага тэсціравання і экзамену. На кожным размесцяць QR-код, які вядзе на старонку з вынікам і завераць лічбавым подпісам. Такі сертыфікат не трэба атрымліваць асабіста у пункце правядзення тэсціравання як папяровы. Яго можна будзе загрузіць у асабістым кабінеце на сайце. Такім чынам паскорыцца працэс падачы дакументаў у ВНУ. Яны змогуць атрымліваць звесткі ў аўтаматычным рэжыме альбо па ідэнтыфікацыйным нумары пашпарта абітурыента. Вместо серии номера паспорта абитуриенты теперь будут записывать свой идентификационный номер. Запрещено выносить тестовое задание на любых носителях. То есть это как черновики, понятное дело, телефоны.
иметь только простейшие калькуляторы. То есть вот это вот 3 таких основных правила, которые коснулись второго этапа. На сегодняшний день у нас зарегистрировано около 5000 человек тест на второй этап. Второй этап у нас стартовал с 10 января. Вот. Здесь мы проводили по будним дням, чтобы больше захватить дней этих, и абитуриенты смогли проверить свои знания. Хочется абитуриентам сказать, успокоить, чтобы это все-таки репетиция, но отнестись к этому, так говорить, более осознанно, потому что все-таки и деловой, и внешний вид должен быть соответствующий. Те самые калькуляторы. С собой что мы должны иметь? Черная гелевая ручка, пропуск, ну и калькулятор, если это химия и физика. Мяркуецца, што ў чэрвені ўдзельнікі ЦЭ і ЦТ убачаць у асабістых кабінетах свае лічбавыя дакументы. Трэці этап рэпетыцыйнага тэсціравання пройдзе ў сакавіку-красавіку. Рэпетыцыя цэнтралізаванага экзамену для вучняў 11 класа адбудзецца 31 студзеня. 12 падкормачных пляцовак для дзікіх жывёл сёлета абсталяваў віцебскі лясгас. Лясныя сталовыя адкрылі для казуль, аленяў і ласёў. Спецыялісты падлічылі, іх наведваюць больш за 350 асобін. У спецыяльна адведзеных месцах у лесе альбо на тэрыторыі гаспадарак устанавілі кармушкі, дзе рагатыя ласуюцца аўсом, пшаніцай і ячменем. Такая падкормка лясных жыхароў дазваляе выратаваць звяроў ад голаду ва ўмовах моцных маразоў і снегападаў. На территории одной из подкормочных площадок находимся. Здесь представлено как и зернохранилище, так и приспособление, куда высыпается зерно и сено. Сюда свежее сено насыпается, снизу это зерно, для того, чтобы животные могли себя спокойно найти пропитание в зимний период времени. Кроме этого, у нас более 50 солонцов существует. Это специализированные такие приспособления для того, чтобы животное получало необходимые микроэлементы в виде соли. И еще, чтобы не выходило тоже на дороги, так как дороги посыпаются реагентами, в которые входит соль, и животные часто выходят на дороги. У складаных умовах надвор'я лясныя гаспадаркі абавязкова ствараюць такія падкормачныя пляцоўкі для дзікіх жывёл. Без іх захаваць папуляцыю капытных амаль немагчыма. Сёлета перыяд сезоннай падкормкі працягнецца да ўстойлівага пацяплення. У Полацкім раёне сын у парыве лютасці забіў сабаку маці. Узбуджана крымінальная справа. Факт жорсткага абыходжання з жывёлай праваахоўнікі зафіксавалі ў снежні 2025 года ў вёсцы Фарынова. 46-гадовы мужчына пабіў сабаку і выкінуў у кантэйнер для смецця. Аднак гадаванца знайшлі, і гаспадыня зноў забрала яго дадому. Пры гэтым папрасіла сына не прычыняць шкоды жывёле. Аднак раззлаваны вясковец зноў ударыў сабаку. Траўмы аказаліся смяротными. Согласно патологоанатомическому заключению, животное погибло от разрыва печени, полученного в результате побоев. В отношении 46-летнего мужчины возбуждено уголовное дело по статье «Жестокое обращение с животным, повлекшее его гибель». Ранее подозреваемый неоднократно привлекался к уголовной ответственности, в том числе за кражи, причинение тяжкого телесного повреждения и причинение смерти по неосторожности. Расследаванне крымінальнай справы працягваецца. Следчыя нагадваюць, жорсткае абыходжанне з жывёлай, якое пацягнула яго гібель або калецтва, караецца арыштам альбо абмежаваннем волі на тэрмін да 2 гадоў. Пакінутыя сляды абутку дапамаглі экспертам устанавіць зламысніка. Устрывожаныя мясцовыя жыхары паведамілі аршанскім праваахоўнікам пра крадзяжы маёмасці ў прыватных дамах. 8 эпізодаў, агульны кошт скрадзенага больш за 1500 рублёў. Аглядаючы месцы злачынства, спецыялісты аршанскага міжраённага аддзела Дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз знайшлі сляды абутку, якія зафіксавалі ў гіпсавых злепках. При расследовании преступления сотрудники милиции вышли на подозреваемого, местного жителя 1966 года рождения. Его обувь была изъята и направлена на трассологическую экспертизу. Перед экспертом поставили задачу сравнить подошву этой обуви со следами, зафиксированными на месте происшествия с помощью гипсовых слепков. Подозрения правоохранителей подтвердились. Согласно заключению судебного эксперта, следы на месте преступления были оставлены именно подошвой изъятой обуви. Следчымі ўзбуджана крымінальная справа за крадзеж. Расследаванне працягваецца.
Першы старт сезона. Віцебск прымае першынство Рэспублікі Беларусь па скачках на батуце сярод юніёраў. Спаборніцтвы сабралі больш за 70 атлетаў. Яны прадстаўляюць усе вобласці нашай краіны і горад Мінск. Батутысты падзелены на дзве ўзроставыя групы. Пры гэтым усе ўдзельнікі выступаюць толькі па праграме майстроў спорту. Канкурэнцыя ўражвае. За месцы ў складзе юніёрскай зборнай краіны змагаюцца мацнейшыя айчынныя гімнасты. Кожны ускладніў сваю праграму і дабавіў новыя элементы. Трэнеры і спецыялісты разглядаюць гэты старт як адзін з этапаў падрыхтоўкі да еўрапейскага спартыўнага форуму, які ў красавіку пройдзе ў Португалии. Выступают достаточно сильные спортсмены, которые уже ездили на первенство мира, там оттуда привозили медали. Также у нас участвует серебряный призер Олимпийских игр Виолетта Бродиловская и также спортсмены 17-18 лет, которые уже показывают достаточно сильные комбинации для того, чтобы бороться за место в составе сборной. В целом сезон пока что идет относительно хорошо. Форма тоже неплохая, но есть над чем работать. Я считаю, что надо улучшать результат, еще больше набирать форму. Готовили новые элементы на новую произвольную к следующему старту. Сейчас работаю на полную точность, на высоту, на технику. На этих соревнованиях большая конкуренция. Рассчитываем на лучшие результаты. Першынство Рэспублікі Беларусь па скачках на батуце будзе ладзіцца некалькі дзён. Спартсмены разыграюць медалі ў індывідуальных і сінхронных скачках, у змешаных сінхронах і агульнакамандным заліку. Далучайцеся да нашых суполак у сацыяльных сетках і месенджерах. Падпісвайцеся на YouTube-канал тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Тут можна перагледзець любімыя праграмы, падзяліцца навінамі з сябрамі і пакінуць свае водгукі. І на гэтым выпуск навін завершаны. Я з вами развітваюся. До сустрэчы. Па інфармацыі Віцебск аблгідрамета ў бліжэйшыя суткі ў вобласці будзе воблачна з праясненнямі. Месцамі невялікі снег, на асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер усходні 4-9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -12-17, пры праясненнях -18-21. Днём 8-13 градусаў марозу. У Віцебску воблачна з праясненнямі без істотных ападкаў. На асобных участках дарог галалёдзіца, вецер усходні 4-9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -15-17, днём -11-13.